Слухай, у мяне тут выдался такі давольна складаны тыдзень. Чаму ён такі выдаўся? Мне возникла такая тэма. Я вырашу паклікаць да нас Павла Латушку. Таму што? Таму што? Давай Латушку і сюды... Так клічуць кота? Не. Сапраўдную Павла Павловича Латушку. Давай Латушку і Лекса. І Лекса. Каб быў... Не, тады ўжо не... Каб Лекса клікаць, трэба гэтага... О, вылетела з башкі. Ой, бля, я яго пераблытаў. Так. Я Латушку з... Бля, як яго клічуць? Цапкала. Трэба цапкалу звесці з Лексам, каб паглядзець проста, што адбываецца. Павел Павлович, прабачце. І гэта вельмі цікава, таму што ты адказ... У мяне ёсць людзі, якія працуюць на Белсаце, якія з ім вельмі добра знаёмыя, і яны ж усе ўвогуле знаходзяцца ў Польшчы. Такая тэма, што адказ у мяне быў такі: вы слишком маленькія. Латушка не ходзіць да маленькіх інфлюенсераў. І мне вось цікава, як тадышні міністр культуры, як чалавек, які кіраваў купалаўскім тэатрам, не падтрымлівае маленькіх інфлюенсераў наконт таго, што мы маленькія. Калі палічыць нашу статыстыку, то у нас там прыблізна ад 5 до 20 тысяч ахоп на кожны выпуск. Мне вось, канешне, гэта ўсё цікава, і калі ў аб'яднанага кабінета будзе якая-небудзь прэс-канферэнцыя, я клянуся, я прорвуся туды і задам гэтае пытанне, чаму яны не ходзяць да маленькіх інфлюенсераў і чаму яны ўвогуле іх падтрымліваюць. Таму што я паглядзеў яго інтэрв'ю на Белсаце, дзе яго нейкая украінамоўная дзяўчынка брала інтэрв'ю. Глядзеў гэта? Раю паглядзець, і яна ў яго спытала, типа, чаму у Беларусі няма інфлюенсераў, якія б там вяшчалі на беларускай мове і так далее і таму падобнае. А мне здаецца, што аб'яднаны кабінет і сам Павел Латушка ўвогуле не разумее, якія інфлюенсеры зараз існуюць. Хто такі інфлюенсеры? Інфлюенсеры і так далее. Вось. Просто нейкае замежнае слово зноў узялі. Ну, так. Гэтыя зумеры, я сленг гэты не разумею. Мне вельмі падабаецца, як твой разгон падыходзіць да нашага госця сённяшняга вельмі. То так. Но пра нашага госця. Дарэчы, які гэта Алексей у нашым этэры? Другі? Калі цябе не лічыць, то другі. Калі з табой, то трэці Алексей. Так. У мяне нават у нататках пазначана тое, што яго клічуць Алексей, і ў скобачках напісана «зноў». Вось, так, сябры, усім прывітанне. Другі сезон першага гікаўскога пачынаецца сёння. Мы ўзялі невялічкі адпачынак на 2 тыдні, каб проста зразумець, што ў нашым жыцці адбываецца. У студіі Лёша гэта я, у студіі Вадзім гэта вось ён. Гэта я. Ну, ты так кажаш, быццам мяне бачна. Ну, то так. Ну, вось. У нас сёння такі незвычайны госць, таму што гэта чалавек, які ў адрозніванні ад нас нешта разумее ў рэтра-гульнях, у якога есть... Нешта разумею ў гульнях. Так. І у яго есть цэлы YouTube-канал. Вось, Лёша, я не ведаю, дарэчы, як добра чытаць назву твайго канала, таму што я яго чытаю, як у тебя написано RG Беларусь, Ретро-геймер Беларусь, а я чытаю RGB Беларусь. Ну, дарэчы, тут 2 варыянта вымаўлення. Ці скарочаны RGB, вось, ці Ретро-геймер Беларусь. Ну, добра, дзякую. Я, калі шукаю, я ўвесь час пішу «Ретро-геймер Беларусь». Так? Так, я ніколі не пішу. А я не шукаю, я падпісаны. Вось, Лёх, прывітанне. Да, усім прывітанне. Я Лёха РГБ, як сябе клічуць, і Ретро-геймер Беларусь. Чаму РГБ яшчэ хачу патлумачыць. Тут ёсць адсылачка, я спецыяльна ствараў такое імя, бо РГБ гэта яшчэ і тып сігналу. Red, Green і Blue. Так. Ось, гэта основа, гэта база, як кажуць зараз. Калі што, ось, для тых, хто не ведае, калі вы паглядзіце на піксель, які вось вельмі павялічаны, то там 3 колеры. Так, гэта ўсё. І гэта відэасігналу датычыцца аналагава. Вось, а ўсе рэтра-гульні гэта аналагавыя сігналы, але хутка ўжо і прыйдзе час, калі і HDMI стане рэтра.
Вось, але зараз гэта тычыцца, што рэтра-гульні гэта пра пузатыя целікі, пра аналагавы сігнал, і вось гэты прыславуты RGB, які то патрэбен, то не патрэбен, то целікі пузатыя патрэбны ці не. Я вырашыў не мудрагеліцца і да гэтай абрэвіятуры неяк пад'ехаць вось так, і вельмі цудоўна склалася, што рэтра, геймер, і думаў яшчэ, а што на Б, што на Б? Ну, беларус, я же з Беларусі, вось, таму і ўтварыўся мой канал, назва майго канала Рэтра-геймер Беларусь, а калі скарочана RGB. Таму і так, і з нейкім унутраным сэнсам, толькі для кагосьці, хто разумее, пра што гэта. Вось так. Мне здаецца, гэта ведаеш, калі нехта шукае ў Ютубе, як падлучыць RGB ленту, там просто канал Лёша выскакивае, ён так падпісантаў набірае, такі, цудоўна. Дзякуй выпадку, ці не, такія людзі мяне, пэўна, не шукаюць, ці ў поиску гэта не выдаецца, але калі такія людзі мяне знаходзяць, то, мабыць, і ім штосьці цікава на маём канале. Слухай, а вось ты закрануў гэтае пытанне, а мы сёння ці што цалкам размаўляем пра рэтра-гульні, а ці патрэбен пузаты целек? Ці, ну, гэта абавязкова? Увогуле так, гэта опять-таки гэта база, гэта грунт, таму што усе рэтра-гульні таго часу вырабляліся выключна для гэтых пузатых тэлевізараў. І таму, ну, ёсць зараз шмат прылад, каб на HDMI тэлевізарах гуляцца. Гэта не так проста, як здаецца на першы погляд, таму што там шмат нюансах, бо ёсць затрымка ў відэасігнале, калі ты аналагавыя тюльпанчыкі гэтыя ці што падключаеш да сучаснага тэлевізару, то ёсць часовы лаг такі нейкі. Ён некалькі секунд альбо мілісекунд. Аднак ён вельмі перашкаджае гуляцца у гульні, дзе, ну, хуткасць рэакцыі патрэбна. Гэта тое, што называюць інпут-лагам? Да, інпут-лаг, вось. Добра. Ён для рэтра-гульняў ён вельмі вялікі лічыцца. Вось, і спецыяльныя прылады робяць, которые каштуюць вельмі шмат, там ад $100-200 пачынаецца, калі гэта нармальны прыборчык, вось. Але людзі змарашваюцца для гэтага, каб на HDMI целікі пагуляцца ў рэтра-гульні. Вось. Но, опять же, гэта добра і не, таму што на пузатым тэліке там ёсць лініі. Там няма пікселяў увогуле, там ёсць лінія. TLS завецца гэта ўсё, і яно палічваецца колькасцю гэтых TLS-аў. Гэта як разрешэнне тэлевізара такога няма, там ёсць TLS-ы. Вось, і яны яшчэ згладжваюць пікселі. І таму карцінка, ну, плаўная атрымоўваецца, пікселі не рэжуць цябе вочы, яны не зусім квадратныя, калі паглядзець на гэта. А вось на HDMI целікі гэта вельмі бачна. У цябе сапраўдны піксель, ён квадратны, і аб яго аж парэзацца магчыма. Вось, камусьці падабаецца такі варыянт. Але гэта ўсё рабілася з такімі хітрасцямі, опять же, пра рэтра-гульні мы размаўляем. Там не было раней такіх накладванняў цяней ці яшчэ некаторых штук, которые зараз у сучасным геймінге, і ёсць такое імя, як диттеринг завецца. Ведаеце вы ці не. Гэта калі хочацца зрабіць нейкі цвет, якога кансоль старая не можа зрабіць. Точачкі, як на шахматнай дошке робяцца. Адна з шашачак будзе, напрыклад, сінім колерам, другая шашачка будзе больш яркім сінім колерам. А на пузатым целікі гэта робіцца так, што накладваюцца яны друг на друга, бо, опять же, там TLS-ы, вот эти вот бульбачкі, з которых складваецца гэтая лінія, яны накладваюцца друг на друга, колер сумяшчаецца і выпрабоўваецца новы колер. І вось так вот гэта атрымоўваецца. То есть гэта вельмі складаны працэс для вырабнікоў рэтра-гульняў на той час было.
але яно таго каштавала. І таму рэтра-гульні тады выглядаюць так, як яны выглядаюць. Прабачаюсь, калі я зусім заблытана расказаў, бо гэта тэма на некалькі часоў, таму што проста гэта не расказаць. Слухай, у мяне вось такое пытанне, таму што а нельга проста спампаваць эмулятар і гуляць праз эмулятар. Чым адрозніваецца вось гульня на кансолі ад гульні на эмулятары, таму што амаль што усе карыстачы, якія не разумеюць нічога, ну вось як я нічога не разумею ў рэтрагульнях, там у мяне ёсць Nintendo Switch, я на ёй спампоўваю проста якую-небудзь гульню і праз эмулятар Nintendo Switch гуляю. Ці, напрыклад, на кампутары можна гэта рабіць. У чым адрозніванне гульні на эмулятары і гульні на сучаснай кансолі? Мне здаецца, сам экспірыенс. Ну, акрамя фізічнага адчування. Таму што калі б гэта было так, не з'яўляліся бы блогеры, якія цалкам арыентаваныя на рэтра-гульні, не набывалі бы гэтыя кансолі, таму што там, напрыклад, тую ж Sega Dreamcast зараз знайсці, ну не вельмі звычайна. Ты не можаш проста зайти і там, не ведаю, на куфуры знайсці добрую кансоль у добрым стане, каб пагуляць у тое, што было на Sega Dreamcast. Мне просто вельмі падабаецца Sega Dreamcast, яна калісьці ў мяне была, і мне вось адна з маіх мар гэта набыць сабе Sega Dreamcast. Мажор. І зараз мне не зразумела ўвогуле, як падлучыць ее да майго звычайнага тэлека, таму што ў мяне HD мае ўваход, ці мне там трэба нейкі сплітер, ці нешта яшчэ. Давай вось пачнем эмулятар супраць кансолі. У чым адрозніванне і на чым больш годна гуляць? Ну вось, ўжо прагучала такая думка, што фізічнае адчуванне, але мы яго адштурхнем, бо пра гэта можна таксама размаўляць часамі. Я таксама прыхільнік фізічнага адчування, але гэта самае малое, што ёсць. Бо праблема эмуляцыі ў тым, што яна не на 100% працуе. Усе эмулятары, якія зараз існуюць, так, асабліва калі казаць пра 8 і 16-бітныя кансолі, там вельмі ўсё выдатна насамрэч, але эмуляцыя не 100%. Ёсць некаторыя гульні, якія не поўнасцю працуюць, таксама, ну, зараз ўжо не ведаю, бо эмулятарамі няшмат карыстуюся, але вось гэтыя светавыя пісталеты ці аддоны нейкія, вось гэтае ўсё. Не на ўсіх кансолях такое існуе. Таксама, як бы гэта не гучала, на эмулятарах таксама існуе інпут-лагі. Вось, і гэта таксама ёсць праблема. Яна не настолькі заўважальная для чалавечага позірку, але яна ёсць. Вось і ў гэтым таксама і галоўная праблема, што ёсць інпут-лагі, непоўная эмуляцыя, і таксама, і калі казаць не пра поўную эмуляцыю, звычайны чалавек ці нейкі абыватель, как яшчэ абазваць не ведаю, але ён не заўважыць гэтых нюансаў. Ён будзе гуляцца ў гульню, ўсё добра, контра нейкая, Mortal Kombat і гэтак далей. Для яго будзе ўсё добра. Але чалавек, калі ў гэтым як рыба ў вадзе сябе адчувае, ён будзе заўважаць такія моманты. І, як я казаў, колер таксама, таму што вы можаце пагугліць, вось нават зараз Супер Марыё, першая частка, вось гэтыя, калі яму 3 гумбы ідуць наперад, вот гэтыя блокі, усе гуляліся. Паглядзець на фон. На эмулятары ён блакітна-сіні, ці які, ці фіялетавы нават, а на тэлевізары ён будзе зусім другім. Вось, і калі параўнаць, то і тут будзе адчувацца гэтае. Вось. І гэта я казаў толькі пра 8-16-бітныя кансолі. Але калі пачынаюцца ўжо нейкая Sony PlayStation 1, другая, ці более старэйшыя кансолі, то тут ужо вам будзе патрэбны значна мацнейшы кампутар, бо гэта будзе пажыраць рэсурсы кампутара вельмі зашмат, таму што працэсар вашага кампутара будзе пытацца эмуліраваць яшчэ нейкі прыбор.
Вось, і для яго гэта будзе не вельмі простая задача. І таксама тут чым больш маладзейшая мадэль рэтра-прыстаўкі, тем складаней яе эмуліраваць. І там ужо пра 100% не можа быць мовы, нейкія 90, 95, вось на гэтым узроўні. Ёсць кансолі, якія ўвогуле немагчыма зараз добра эмуліраваць, і гэтая кансоль, напрыклад, Nintendo 64. На дадзены момант яна з'яўляецца, здаецца, самая складаная кансоль для эмуляцыі, бо яшчэ ніхто не смог зрабіць так, чтобы амаль усе гульні на ёй ішлі як патрэбна. Вось. І я ўжо маўчу пра Sony PlayStation 3, Xbox 360 і гэтак далей. Там ўжо вам пэўна спатрэбіцца такі кампутар, што не кожны зможа яго і сабе і дазволіць. Ну, я ведаю, што з Сонькай яшчэ ёсць такая праблема, што там трэцюю Соньку яна амаль што не эмуліруецца. Слухай, я гадаў, што наадварот. І гэта таксама. Самая эмуліруемая. Не-не-не. Ёсць. Ёсць ужо эмулятор? Эмулятары ёсць, але гэта, ну, без слёзы глядзець на гэта немагчыма. Вось. А калі яно будзе працаваць, то, як я казаў, для гэтага патрэбіцца вельмі моцны комп. На дадзены момант толькі 8-16-бітныя кансолі добра эмуліруюцца і некаторыя 32-бітныя кансолі. Таксама ёсць яшчэ зараз прыстаўка, яна эмулятар, але яна фізічны эмулятар, яна завецца Містер. Вось, яна там... Толькі было пытанне пра гэта. Добра. Вось, праблема ў тым, што... А нават і не праблема. Тут, каб не памыліцца, каб мяне шапкамі потым не закідалі за гэта, яна на транзістарах пабудавана, на ўсіх гэтых кантролерах, ріск, тепліс, там, я ўжо не памятаю, я ў Бугір вельмі даўно скончыў, таму таксама тут магу памыляцца, але гэта ўсё фізічна, і фішка ў тым, што вось гэтыя кантролеры, яны на фізічным узроўні эмуліруюць рэзістары, кандэнсатары і ўсё вось гэтае, і некія лагічныя элементы. І таму праграмісты праграмуюць гэтыя кансолі так, каб яны на фізічным узроўні эмуліравалі ўсе гэтыя кансолі. На дадзены момант гэтыя 8, 16 і некаторыя 32-бітныя кансолі рэверс-інжыніringам амаль поўнасцю разложаны. Вядома, як яны працуюць і з чаго складаюцца, і таму вось на гэтым Містары можна неяк пагуляцца. Але таксама там ёсць некаторыя нюансы, аднак, ну, Містер гэта вынаходка на дадзены момант, калі хочацца на типа фізічным нешта такім пагуляцца. Вось так. У мяне такое пытанне, я сабе замовіў аналог Pocket, калі ты ведаеш, што гэта такое, гэта нешта падобнае да геймбоя, гэта таксама... Геймбойчык такі. Так, ён нагадвае геймбой, але ён ад іншай кампаніі, якая называецца аналог. Я не ведаю, ці гэта фізічны эмулятор, ці гэта не фізічны эмулятор, але ў яго можна сталяць картрыджы ад геймбоя і гуляць у картрыджы ад геймбоя, вось сапраўдныя, адчуваць тое ж самае. Ці ёсць зараз якая-небудзь патрэба ў фізічных эмулятарах, вось, напрыклад, як аналог, сярод рынку, просто сярод звычайных гульцоў, якія просто хочуць дакрануцца, ці просто лепей і танней дакрануцца да гэтага праз эмулятар? Ну, мне здаецца, што зноў жа гэта 8-бітная кансоль, таму эмуляцыя ў ёй бліжэй, чым да 100%. Вось, я на дадзены момант нават не глядзеў пра гэты аналог, Pocket-аналог, фізічны ці не фізічны ён эмулятар. Мабыць, я таксама яго набуду і агляд зраблю. Вось, гэта вельмі складана, зараз скажу, таму што я яго замаўляў 5 месяцаў таму, і яшчэ мая чарга да выдачы аналог Pocket не падышла. Тут, мне здаецца, адказ на пытанне нават у самой назве аналог Pocket. Ну, здаецца так, што
Вось, мне здаецца, што ён фізічны эмулятар будзе, і калі так, то тады да, я разумею, што замовіць яго будзе складана, таму што аматараў такіх будзе зашмат, таму што давай так, я распачну. Калі гэта аналагавы эмулятар і нейкі гулец жадае пагуляцца ў картрыджы для геймбою, якія былі раней і іншыя, я нават буду прапанаваць аналаг Pocket гэты, таму што круто, да, калі ты можаш сабе аналагавы геймбой, вось гэты рэтру кірпічык замовіць дзе-небудзь, пагуляцца ў яго і іншае, але там ёсць праблема. Самая галоўная праблема ўсіх геймбояў, акрамя як гэта адвансаў, гэта экран, ён без падсветкі. Так, але ў аналог Pocket ёсць падсветка. Вось, і ў гэтым увесь цымес, таму што калі звычайны юзер захоча рэтра геймбой себе ўзяць, то экспіріенс ён атрымае вельмі кепскі, і нават ён можа выкінуць куды-небудзь гэтую прыладу ці просто сказаць, што ай, ну нафіг гэтай вашай рэтра-гульні, гэта лайно нейкае, не буду я гэта ўгуляцца, і ён будзе маць рацыю, таму што все гэта з-за экрану. Тады няма было альтэрнатыў, у цябе настоящая ігравая кансоль у кішэні, і ты мог ёй гуляцца, ну, дзе заўгодна. Вось. А зараз, калі ёсць альтэрнатывы, то я нават сам магу прапаноўваць вось гэты аналаг Pocket, или ці як он там называецца, таму што там і экран з падсветкай, і нават мабыць, якія-небудзь сейф-стейты будуць існаваць, калі ты можаш захаваць свой працэс, але не лічу, што гэта зручна, таму што амаль усе ігры на геймбой, яны маюць гэта і так, з коробкі, як кажуць зараз. Вось, там можна сохраняцца, але не везде. Мабыць, яшчэ какие-нибудь будут фішкі, ці яшчэ там што-нибудь цікавае. Вось, таму для сучаснага геймінгу, для рэтра, аналаг Pocket гэты, ці як он там, будзе вельмі зручная штука. На конт захоўвання гульняў, таму што я памятаю, калі ў мяне там была Sega Mega Drive, і я там гуляў у той же Comic Zone і не мог цалкам яго прайсці, ці што, Comic Zone адна з маіх самых любімых гульняў, якая толькі існуе, таму што я памятаю, калі я першы раз убачыў Comic Zone пасля Марыё, просто графло на той момант, мне здавалася, што я нейкі фільм гляджу. А там ще ў пікселях. Ну, конечно. Ці ёсць вырашэнне зараз для аналагавых кансоляў з захоўваннем? Ну вось, напрыклад, ты набываеш сябе. Ёсць же такое. То есть я не ведаю. Калі я не памыляюсь, былі нейкія картриджы, якія робяць сейвы у цябе. Так, распавядайце. Ой, там... Я ўжо не памятаю, як гэта было на Sega Mega Drive. Мне здаецца, гэта больш на нінтэндаўскую прадукцыю ўсё было, ці на Famicom, ведаю, такое было нешта. Але гэта ўсё не ліцэнзійныя софт, не ліцэнзійныя прылады былі. Там на дыскеты яшчэ магчыма было записываць гэта ўсё, ці поўнасцю на дыскету перагнаць гульню. Вось, і ўжо з дыскеты гуляцца, але зараз гэтыя аддоны каштуюць вельмі зашмат, іх было зроблена не так многа, і нягледзячы на тое, што гэта не афіцыйная прадукцыя, вось рэтра-калекцыянеры за гэтым вельмі ахоцяцца. Вось неяк так. Вось. А пытанне ў чым было? Я ўжо пра нешта можна рабіць захоўванне на, ну, вось зараз, калі я набываю сабе якую-небудзь кансоль і я хочу прайсці якую-небудзь гульню, напрыклад, там першую легенду о Зельдзе. Я вялікі фанат Зельда, і ну так, усе слухачы нашага подкаста ведаюць, што я фанацею па Зельдзе, і там, напрыклад, калі мы кажам што-небудзь пра Majora's Mask, там ёсць сохранение. А калі я хочу пагуляць там у першую Зельду, як мне захоўвацца, калі там у мяне ёсць Nintendo Entertainment System, і гадзіна ў дзень. І гадзіна ў дзень, так. Як мне заходзіць? Мне просто не трэба выключаць кансоль?
Нет, тут что, я тебе могу павіншаваць, что ты вельмі добрую серыю гульняў выбраў Зельда из самой першай часткі і ва ўсіх далейшых магчыма сохраняться. А Як ты патлумачыць, калі яна ж з Famicom была распрацована, самая першая Зельда была на дискетах. Быў Famicom, і там была магчымасць гуляцца і на дыскетах таксама. Вось, і там нават і лепшы гук быў. Потым яе парціравалі ўжо на картридж. Но гульня вельмі вялікая аказалась, і таму сейфстейты там былі неабходныя проста. На Famicom, гэта японская версія, там картридж быў зялёненькі, просты такі, нічым не адрозніваўся, але усе ведалі, што там была магчымасць захоўваць гульнявы працэс, а для еўрапейскага рынку картридж для Nintendo Entertainment System, яна же NES, ён жа Famicom толькі ў Амерыкі, які быў, картридж меў залаты колер, вось, і залаты колер не толькі Зельда, але іншыя картрыджы. Калі яны былі залатыя, то гэта азначала, што там магчыма было захоўвацца. Цікава. Гэта была яшчэ і Final Fantasy, вось, і іншыя ігры. Першая Final Fantasy, якую я пагуляў, гэта была трэцяя Final Fantasy. Дарэчы, я у яе больш закаханы, чым у сёмую Final Fantasy, якую все на руках носяць. Там я у першы раз прахадзіў яе на PSP, там быў рэмайстер, мабыць, ты ведаеш, трэці. І я тады зразумеў, чаму людзі ўвогуле настолькі захапляюцца серыяй Final Fantasy. Я ўсім раю пагуляць у трэцю Final Fantasy, гэта неверагодна. Для мяне Final Fantasy існуе толькі як фільмы. Фільм, ён зусім нават не па гульне зроблены. Ну так. У меня пытанне наконт Final Fantasy 3. Трэця или трэця не трэця, которая? Там же як, на японскім рынку былі першая, вторая, трэця, чацвёртая і так далей. На амерыканскім рынку першая частка, гэта, здаецца, трэцяй была. Слухай, я не ведаю, якую я гуляў. Вось, а мне здаецца, распавядай сюжэт. Так яны аднолькавыя па сюжэту. Трэцю гэта на якой прыстаўкі? На PSP я гуляў. На PSP, мабыць, гэта быў. Вось тут складана, бо я не разумею, пра што ты кажаш, бо гэта мог быць ці рэмастер, ці так, это рэмастер быў. Той же эмулятор. Рэмастер, ну, гэта піксельная такая была. Са спрайтамі і гэтым усім. Я лічу, што гэта ўсё ж такі трэця была, бо самую першую і самую першую другую ты мог бы не асіліць, бо яны вельмі складаныя былі. Ну, для японцаў яны былі норм, тому што азіяты, як вядома, гэта не расізм, гэта нават пахвала, бо все ведаюць, што азіяты у кампутарных гульняў проста богі. І для них не існуе складанага рэжыму, бо для них гэта рэжым лёгкі. Вось, неяк так. Вось, і першая і другая частка, і у іх неяк складана гуляцца. Але я зараз адчуваю, што зноў у мяне паляцяць шапкі, я магу блытаць другую і трэцю частку, якія былі складаныя. А першая была не складана. Ніхто не даведаецца. Давайте ўжо на наступную тэму, бо я тут нават магу забурыцца і ўжо не тое казаць, што патрэбна. Вось, слухай, я, напрыклад, звычайны карыстач і захацеў успомніць, як там было ў дзяцінстве гэтыя цудоўныя рэтра-гульні, ўсё так цудоўна. Колькі па кошту мне вось зараз на дадзены момант, зараз 2023 год, абойдзецца пакупка добрай кансолі, не эмулятора, а вось выключна кансолі, колькі каштуюць зараз картрыджы, где браць гэтыя картрыджы, бо наколькі вядома, у Беларусі яны, мне здаецца, не прадаюцца. Не, ёсць. Ну, можа, у якіх-небудзь крамах. Адна крама ёсць. Куфар і онлайнер табе ў дапамогу. То бок цалкам усё абсталяванне я магу ўзяць з куфара бэушна, і гэта мне ніяк не будзе перашкаджаць атрымліваць задавальненне ад гэтага.
І такое пытанне адразу, што самае важнае, што вось першапачаткова трэба набыць, акрамя кансолі. Ну вось, напрыклад, давай возьмем NES як базу. Напрыклад, мне хочацца пагуляць у гульні па Марыо. Што мне трэба, каб пагуляць у гульні па Марыо і адчуць тое, што я адчуваў у дзяцінстве? Як бы таго не жадалася, ці яшчэ што. Аднак, каб экспірыенс быў той, які патрэбна, гэта пузаты тэлевізар. Бо калі яго сучасны падрубаць, як я ўжо казаў, інпут-лаг, усе жаданне гуляць проста загубіць, калі гэта хуткая гульня, а у асноўным гэта былі аркады, яшчэ нешта такое, а там рэакцыя патрэбна. Вось, таму телек пузаты гэта must have. Але ж пузаты телек, ці што можна набыць там за 10-20 рублёў на куфары, і ці трэба нейкі асобны там спецыяльны тэлевізар? Ведаеш, самая галоўная праблема ў тым, што ён прастору займае некаторую, і ён цяжкі. Вось, але для гэтага не абавязкова там які-небудзь 30 дюймаў ці яшчэ, бо гэты гроб будзе важыць і 50 кілаграмаў. Вось, нейкі маленькі 14-13 дюймаў гэтага будзе вельмі дастаткова і вельмі зручна будзе ім карыстацца, і не так шмат прасторы ён будзе займаць і важыць таксама. Вось, што яшчэ? Дарэчы, ёсць такія штукі, як PAL і NTSC кадзіроўка. З гэтым усе знаёмыя. Вось, я бы парэкамендаваў больш сучасны пузаты телек браць. Не зусім такі сучасны, у которым ёсць HDMI уваходы ці VGA уваходы, бо гэта ўжо будзе не тое. Там таксама ёсць праблема, што могуць быць інпут-лагі. То бок тюльпаны ці з карт выбіраць? Вось, наконт з карту я рабіў цэлы велізарны ролік, каб ва ўсім гэтым разбірацца, бо гэта вельмі цяжкае пытанне, як гэта працуе. Не ўсе людзі ведаюць нават у чым гэтыя сігналы адрозніваюцца ад аднаго. Вось, і таму, чаму я кажу, што больш сучасны пузаты телек браць, таму што гэтую мадэльку можна лёгка па гуглу паглядзець і паглядзець тое, падтрымлівае ён адначасова і NTSC, і PAL рэжымы. Вось, гэта галоўнае. Пра што трэба ведаць, што яшчэ? Ужо кансоль. Раз мы пачалі размаўляць пра NTSC і PAL, ёсць кансолі як PAL рэгіёна, так і NTSC, і яны вельмі адрозніваюцца друг ад друга. Адна з іх працуе на 60 Гц, гэта NTSC, а PAL гэта 50 Гц. Гэта яшчэ з далёкіх гадоў, калі электрычнасць толькі з'яўлялася, зрабілі. Frequency по-ангельску, я нават па-руску. Частота. Не ведаю, як по-беларускі. Частота, чысціня, ці як гэта будзе звацца. Вось, з якой ток працуе ў сетцы. Вось, і пад яго ўжо падстрайвалі працэсары ў кожнай кансолі. Вось, і лічыцца, і ўвогуле так і ёсць 60 Гц, то есть NTSC кансолі, гэта зноў база грунт, таму што на гэтай частаце выпрацоўвалі гульні. Вось, калі вы будзеце гуляць у гэтыя гульні на 50-герцовай кансолі, яна будзе значна медленнее працаваць. Нават той жа, вось таксама добры прыклад, Sonic. Все ведаюць ежика Соника. Можна ўзяць, напрыклад, 50-герцовую Sega Mega Drive і 60-герцовую Genesis. На Genesis, ці японскі Mega Drive, ён таксама будзе 60 Гц. То есть Америка і Японія. Там вырабляліся все гульні, і 60 Гц, таму і база. Можна таксама паглядзець у гугле параўнанне, як сонікі выглядаюць на 60-50 Гц. На 60 Гц гэты вожык будзе самы хуткі, якога вы толькі бачылі, а на 50 Гц гэты вожык пераўтвараецца самага медленнага вожыка, якога вы толькі бачылі ў свеце. Вось.
і ў гэтым галоўнае адрозненне, чаму так ёсць. Таму што ўсе гульні, калі іх перакладалі на 50 Гц, Еўропа ўвогуле тады не з'яўлялася чымсьці такім, дзе шмат грошай можна зарабляць, ці яшчэ на відэагульнях. Таму японцы і амерыканцы не вельмі парыліся па гэтаму поводу. Яны не рабілі ніякай аптымізацыі і проста ром як ёсць, так яны і лупілі. І таму былі такія медленныя скорасці. Аднак вось тот жа Марыё, яго аптымізавалі шмат дзе. Напрыклад, на Супер Нінтэнда там ужо розніцы паміж PAL ці NTSC версіяй Super Mario World вы не адчуваеце. Самае галоўнае гэта телек набыць і вызначыць, які рэгіён вам патрэбен. Я прапановую NTSC, таму што на яго і больш ігр выраблялася. PAL бібліятэка гульняў вельмі благая. Колькі зараз прыблізна будзе каштаваць кансоль на NTSC? Я лічу у нашай прасторы, калі мы Беларусь будзем разглядаць, ну і ўвогуле нават СНГ рыначак, калі так яго вызначыць, сярэдні кошт на кансоль любую, мне здаецца, зараз будзе каля $100 плюс-мінус 50. То есть, калі пашанцуе, можна за $50 набыць ту же NTSC, NES, Super Nintendo, Sega Mega Drive ці іншыя, але гэта будзе вельмі рэдкі выпадак. Здаецца, каля $100-150 будзе кошт кансолі. Вось наконт гульняў тут ужо будзе паскладанне, таму што арыгінальныя ігры каштуюць одна штука, сярэдні кошт таксама каля 50 ці $100. Battletoads ці Battletoads and Double Dragon вельмі круты бітэмап на нашу любімую 8-бітачку. Ён зараз будзе каштаваць прыкладна $150. Не менш. І гэта я жаліўся на тое, што на Nintendo Switch так шмат каштуюць гульні, што я Зельду набываю Breath of the Wild за €70. Так. Вось. Таму тут я маю раю такую штуку, як флеш-картрыджы. Вось, гэта зараз, гэта я калекцыянер, гэта ў мяне ўсё ў галаве не так зручна, як у іншых людзей, таму што я гатовы за кусок мусара, якому ўжо 30 гадоў плаціць ці 200 ці $300 ці яшчэ больш, таму што, ну, я вось такі дурны. Увогуле, мая калекцыя зараз можа каштуе як добры новы аўтамабіль. Вось неяк так. І кожны год гэты кошт расце, бо чым старэе гульня, вось, напрыклад, тот же Battletoads and Double Dragon, калі ўзяць, ён калісьці, калі я на яго глядзеў першы раз, ён каштаваў $50. І я такі, ну, не вельмі танна, калі-небудзь потым. Потым ён стаў каштаваць $100. І я такі, трэба было купляць, калі ён 50 каштаваў. І калі я ўжо хацеў яго за 100 купляць, ён ужо 150 каштуе. І я такі, да курва, ну што ж ты будзеш рабіць такое? Вось, таму флеш, і вось па гэтаму мая калекцыя ў цане ўсё расце і расце. Вось, таму зараз вынаходка, і ў мяне нават сябра ёсць такі з Расіі, ён таксама рэтрагеймер, калекцыянерам ён сябе не лічыць, бо ён набывае арыгінальную кансоль, не купляе да яе арыгінальныя гульні, а карыстаецца флеш-картрыджамі. Што это такое ўвогуле? Ну, вось як флешка. Картрыдж, у які ўсталёўваецца флешка SD, ці якая туды кушу ромаў гэтых гульняў накідваеш, там сколькі, сотні, 200, колькі флешка можа ў сябе ўпіхнуць. Вось, устаўлёваеш яе ў гэты картрыдж, і калі ўключаеш прыстаўку, цябе спісачак усіх гульняў, якія ты заліў на гэтую флешачку, паказваюцца. Вось, і можна гуляцца на фізічнай рэальнай кансолі у гульні, як таго патрабуе, каб не траціць на гэта шмат грошаў.
Вось, і я нічога супраць гэтага не кажу, бо гэта норм. Таму што хачу тут яшчэ папярэдзіць, што вось гэтыя на рынку зараз сучасныя Дэнді, там яшчэ вось гэтыя клоны, которые прадаюць, не купляйце, калі ласка іх, бо гэта грошы на паветра. Яны вельмі дрэнна зроблены, увогуле там дрэнна ўсё. Вось, яны таксама будуць каштаваць, ну, мабыць, не $50, вось, мабыць, танней, але калі укаціцца ў рэтрагеймінг захочацца, вось, то лепш купіць нейкую адную кансоль арыгінальную, да яе флэш-картридж гэта абыдзецца, ну, $200. Вось, аднак у цябе будзе поўны экспірыенс, не трэба гнацца за тым, што вось я зараз хачу сябе Супер Нінтэнда, я хачу сябе Фаміком, я хачу сябе яшчэ Сегу, і ўсё гэта адразу. Паверце мне, гульняў на адну толькі з гэтых кансолей будзе дастаткова, каб яе гуляцца. І пазнаёміцца з гэтай бібліятэкай, бо на той жа Фаміком пад 800 гульняў, калі я не памыляюся. Ну і ўвогуле, калі ў сярэднім лічыць, на кожнае пакаленне кансолей старых пад 800, пад 1000 гульняў будзе на адну толькі кансоль. Вось, і можна пагугліць адразу, што best games for console name какой-нибудь увесці, табе спісачак выпадзе. Вось, напрыклад, та же, калі гэта прадукцыя Nintendo, там абавязкова будзе пра Зельду, што вельмі добры выбар. Super Mario World там таксама будзе, Final Fantasy там ёсць, усе часткі выдатныя, калі мы будзем казаць пра амерыканскую версію кансолі, бо наўрад хто будзе ў японскі гуляцца, таму што там японскі язык. Вось, а на амерыканскія версіі тыя ж Final Fantasy яны вельмі добрыя да іграка, там ужо не так складана. Ну, гэтай версіі выдат. Хачу яшчэ к твоему спісу дадаць абавязкова Metroid, таму што Вось, Metroid гэта вось моя самая улюблёная, именно Супер Metroid на Супер Нінтэнда, бо я магу зараз уже таксама пра яе вельмі шмат чаго казаць, але каротенька паспрабую. Но калі я ў яе пагуляў, я потым паглядзеў дакументальныя фільмы пра яе і згодны з тым, што там кажуць, што лепш Метроіда, чым сам Супер Метроід, ўжо не будзе. Таму што распрацоўшчыкі тады пераўзышлі самі сабе. Вось, а ўсё астатнія Метроіды гэта ўжо капіраванне старога Метроіда. Вось, і магу сказаць, што і зараз Супер Метроід выглядае як індзі, калі сучасным языком казаць, яна как індзі гульня, здаецца. Вось, не, а у меня таксама ёсць і боксавая. Калекцыёначка, да? Так, так. Ну, я не магу толькі зараз яе паказаць. На жаль, у нас няма відэаверсіі, я хочу растлумачыць, што на відэаверсіі я паказваю зараз сваю калекцыёнку Metroid Dread, якую мне падараваў Вадзім на дзень народзінаў. Я просто і не магу назваць сябе вялікім фанатам Метроіда, але асноўныя часткі, акрамя, мне здаецца, адной, якая была 3D-шная метроідаўская частка, я не прахадзіў яе, на жаль, таму што мне просто не на чым. Metroid Prime, але я ведаю, што ёсць шуткі, што Metroid Prime выйдзе перавыданне на Nintendo Switch, і вось калі выйдзе, я ўсё, shut up and take my money. Дарэчы, у Metroid Prime я яшчэ не гуляўся, але водгукі пра яе вельмі неблагія былі. То есть таксама ўсе кажуць, што да, гэта Metroid, але ён не вышэй прыгнуў, чым Супер Metroid, аднак гуляцца ў яго ўсё роўна цікава, і гэта вельмі незвычайная гульня, бо мне здаецца, гэта адзіны 3D Metroid, які існуе зараз. Ну то так. Таму што Metroid Dread, ён усё ж такі хоць і 3D, ён 2D-платформер, ну гэта не платформер, гэта Metroidvania, там 2,5D или як іх гэта здаецца. Вельмі складана сказаць ввогуле, што такое Metroid Dread, таму што
Я яе прайшоў яе один раз, таму што мяне на больше не хапіла, таму што яна для мяне апынілася такая звычайная. Ну я такой добры, я прайшоў там за 8-12 гадзін. Метроид. І так, ну Метроид, але там Orient the Blind Forest мне спадабалася болей, чым Metroid Dread, напрыклад. Калі ты выйшаў, я пра Супер Метроид разважаў, што яго нават і зараз цікава гуляцца, бо ён выглядае не горш, чым індзі-гульня сучасная. Там вельмі прыгожая графіка, ён, дарэчы, выглядае вельмі прыгожа. Там можна захоўваць працэс гульнявы, і там ён неабходны і зроблены, ну, таксама цікавым чынам зроблены. Вось, таму і прапаную нават і зараз пагуляцца ў яго, бо гэта вельмі крутая ігрушка. Добра, мы крыху отышлі ад тэмы, глядзі. Набываем тэлевізор, набываем сабе кансоль. Як чалавек, проста у мяне пытанне, як чалавек, які вельмі шмат працуе з гукам, у якога ёсць там аўдыёсістэма, якой калекцыяніруе аўдыёкасеты і так далее і таму падобнае. Цікава, правады. Ці ёсць розніца, якія правады набываць? На гук? Не на гук, а вось, напрыклад, вось у нас ёсць там тюльпаны. Ці ёсць разніца набыць правады на Алиэкспрэсе за там $2, ці пайсці набыць добрыя правады там за $25 ці за 70, так, там вельмі шмат просто варыянтаў. Вось, гэта яшчэ адна тэма з майго роліка на старым расейскамоўным канале, якому я 40 минут пасвеціў. Вось, але пра гэта трэба ведаць, калі ты зноў калекцыянер, калі ты вельмі захапляешся тым, якія тыпы сігналаў ідуць і гэтак далей. Аднак для простага геймінгу, рэтра-геймінгу будзе дастаткова вось гэтых тюльпанчыкаў, RCA, которые. Вось, бо, як я казаў раней, рэтра-гульні рабіліся з улікам таго, што яны будуць гуляцца на простых пузатых телеках, не у кожнага будзе і гэты RGB. Пра гэта яшчэ ведаць таксама патрэбна, ці падтрымлівае, ці не падтрымлівае ваш тэлевізор RGB. Вось, гэта зроблена для таго, што ты маленькі хлопчык, уключаеш прыстаўку, подключаеш гэтыя тюльпанчыкі, подключаеш іх да LT телека, і вось так ты будзеш гуляць. І вось праграмісты рабілі вось для гэтага сетапу, а не для таго ж, каб там RGB, максімальная якасць была, ці яшчэ штосьці. Нет, гульні тады вырабляліся для простага сігналу, гэта кампазітны сігнал. Вось просты кампазітны сігнал. Вось гэта што патрэбна ведаць. Ну, то есть RCA гэта кампазіт. Вот верце мне, больш вам не патрэбіцца. То бок, калі падсумаваць, прыблізна табе трэба $100-200, каб укаціцца ў рэтра-геймінг. Можна яшчэ і перевесці да сябе маці, якая будзе крычаць тое, што тэлескоп пасадзіш. Не сядзі так блізка. Вось, калі вот нават тым Алиэкспрэсам аперировать у гэтай размове, то нават на Алиэкспрэсе можна набыць флеш-картрыджы значна танней. Тут будуць складанасці ў тым, што некаторыя рэжымы яны не будуць падтрымліваць, бо гэта больш 8-бітных гульняў касаецца, бо есть такое тэрмін як мапперы. Таму што можна на гэта паглядзець. Паглядзіце для Nintendo 8-бітнай гульні больш пазнейшыя і больш ранейшыя. Яны будуць вельмі адрознівацца і графікай, і нават гукам. Гэта ўсё за кошт маппераў рабілася, таму што яны там пераключалі банкі, некаторыя стейты, і таму можна было больш захоўваць інфармацыі, больш спрайтаў і гэтак далей. І там вельмі такі складаны працэс, што картрыдж мог рабіць больш, чым раней. І гульні рабіліся таксама больш цяжкія, чым раней. Вось, напрыклад, та жа Final Fantasy, яна 1 мегабіт займае, калі не памыляюся. Ігры ранейшыя былі там па 32, па 16 і гэтак далей, бо не было маппераў.
Вось гэта я зноў не па той тэме пашоў. Вось на Аліэкспрэсе, калі не замарочвацца, можна значна танней набыць картрыджы гэтыя. Мабыць, не все гульні пайдуць, але больш чым патрэбна будзе працаваць. Ну, ось, а калі ты хочаш набыць арыгінал, то мне здаецца, табе трэба ісці на які-небудзь Amazon ці eBay, так? Я набываю на Амазоне і на Zen-маркеце. Zen-маркет гэта для японскіх гульняў і кансолей, а eBay ўжо для амерыканскіх. Зразумела. Што увогуле у цябе зараз ёсць у калекцыі з кансоляў і якая кансоль самая улюбленая? Так, амаль усё, акрамя, мабыць, нейкіх вельмі рэдкіх, які яшчэ патрэбна набыць, бо гэта цэлы квест будзе, таму што яны ў штучным варыянце прадаюцца і за іх вельмі жорсткія таргі ідуць. Вось гэта бойка насамрэч. Аукцыён можа скончыцца вось зараз, але таргі будуць ісці, мабыць, дзень. І той, хто першы здасца, ну ўсё, прайграў, і калі ты нават там на $5 больш закінуў, то ўсё, ты можаш набыць сабе. Вось, таму, да, з усіх асноўных кансолей у мяне ёсць амаль усё. А вось што хацеў бы у руках патрымаць, гэта 64DD. Гэта мод для Nintendo 64, які мог чытаць магнітааптычныя дыскі. Вось, гульняў на яго было толькі 8 зроблена. Вось, і зараз такую драматычную паузу нужна выдержаць. Яна каштуе каля $1200. О! Ну гэта такі добры кампуцер. Ну то так. Ну. Да ладны кампутер, нет, гэта калі не ты ў Еўропе знаходзіш зараз 200 евро, гэта машына. Ну так. Ці две кансолі новыя. Так. З гэтым RTX. Ну то так. Курва. Ведаеце, які самы галоўны прышпіл? Я абавязкова яе куплю. Тое, што ў мяне ў галаве не ўсё добра, вы ўжо зразумелі. Мне здаецца, што наадварот у галаве ўсё добра, таму што калі я просто я з іншага боку дакрануўся да тэмы калекцыяніравання, таму што я калісьці, калі ты нешта разумееш у гукі, я калісьці набыў сабе рарытэтную аўдыёсістэму Андерсон. Я патраціў год на тое, каб яе адрамантаваць і восстанавіць у першапачатковым варыянце. Я набыў сабе японскую версію Pioneer 535, гэта касетная дека, і таксама вельмі шмат грошай палажыў, каб просто, ну ты ведаеш, вось колькі каштуе замяніць на ёй пасекі. Пасек гэта ці што? На ёй... Гэта ці што такая резиначка? Я ведаю. Ну вось. У мяне ёсць таксама касетная дека, у мяне ёсць што-то каля аўдыотэхнікі. Адзін пасек на 535 Pioneer каштуе каля $120. І гэта без замены. Ну, то бок, ну гэта тады ты мяне разумееш. Так, я цябе разумею. І я калекцыянірую касеты, аўдыокасеты, якія выходзілі, ну там, у 60-х, 70-х, 80-х, ну, у 60-х не выходзіла аўдыо, у 70-х, 80-х, 90-х, і мяне вельмі захапляе асабліва тыя касеты, якія выходзяць не навадзел, які зараз робяць, таму што ёсць як і з картрыджамі таксама, ёсць навадзельныя касеты, якія гучаць больш добра і так далее і таму падобна. Але мяне вось захапляе, у мяне там ёсць альбом Мадонны Like a Prayer, які быў выпушчаны ў 93-м годзе, і гэта арыгінальны тыраж, якого выйшло толькі 10 000, і я калі яго набываў, я патраціў 560 евро на одну касету. Таму я цябе вельмі добра разумею, таму што і гэта 12 трэкаў. Якія я магу паслухаць на Spotify, але калі я прыхаджу домой, уключаю гэта ўсё на касетнай дэке, я просто цалкам адчуваю ты гук, які быў тады, і гэта просто частка эпохі, да якой я магу дакрануцца. Вось тое самае ты зараз маімі словамі сказаў пра рэтра-гульні. Ну то так. Вось таксама для мяне гэта гісторыя, гэта
вось гэтая пазіцыя, каб атрымаць як хлопчык у 80-х годах адчуваў сябе, калі гуляў ва ўсё гэта, чаго ў мяне не было, і увогуле у ўсіх ребят у канцы 80-х, пачатку 90-х гадоў, а весь цывілізаваны свет у гэта ўсё гуляўся, і таму ёсць моцнае жаданне да гэтага дакрануцца і ўвогуле адчуваць сабе на гэтым месцы. І да, таксама не самы, чаму не самы, нават самы ўсё ж такі важны крок, гэта то, што гэта ўсё ж такі гістарычныя экспанаты для мяне больш. Я не ва ўсе гульні гуляюсь, у мяне іх ужо больш, чым 600 штук прыкладна. Вось ва ўсё гэта пагуляцца, ну, прабачце, і часу ніколі не будзе хапаць. Але гэта гістарычныя экспанаты, якія вось яны стаяць, я на них гляджу і якія класныя. Яно маё. Так то так, от я як уладальнік аўдыасістэмы і вельмі шмат касетаў, мне не трэба даже слухаць гэтую музыку. Я просто прыхаджу і, ведаеш, я беру гэтую касету, ось у мяне там ёсць... Адчыняю, нюхаю. Не, у мяне там есть, у мяне засталося, я ў 99-м, мне здаецца, годзе, калі яшчэ маленькі быў, набываў на касеце альбом гурта Король і Шут, будь как акустычны альбом. І вось ён у мяне захаваўся да сих, ён на вельмі лайнянай магнітнай касеце, калі я не памыляюся, гэта хром-метал быў. Ты, хто разумее, што гэта не самая лепшая касета, якая толькі можа быць. Такое сабе. Зараз параўноўваць, гэта недзе 96 кілабіт гуку. Слухай, для мяне касеты гэта тое, што ў мяне бацька ў Масквічэ ўстаўляў. Так. Але калі я ўключаю гэты акустычны альбом і слухаю яго ў той якасці, якой я яго слухаў там у 99-м годзе, ва мне прачынаюцца нейкія эмоцыі і пачуцці, якіх у мяне вось ніколі не было. І похер мне на тое, што гук лайно, і похер мне на тое, што касеты зараз ніхто не слухае. Але вось зараз для мяне, ведаеш, быў шок, калі я даведаўся, што на аўдыакасетах былі гульні. Ты ведаў пра гэта? Так. Вось я даведаўся аб гэтым недзе ў 2015 годзе, такой, мне гэта патрэбна. Вось, давай крыху пра сучасны геймінг паговорым. Ці ёсць у цябе сучасныя кансолі? Калі ёсць, то якія, ва што ты гуляеш, акрамя рэтра-гулень? Канешне, у мяне есть PlayStation 4 Pro, PS5 пакуль яшчэ набываць сабе не збіраюсь, бо ў эміграцыі гэта такое пытанне, бо PS4 яна менш памеру займае, чым 5, калі патрэбна на чемаданы ці яшчэ што. Увогуле, я зноў адыйду старонку. Калі я уцякаў з Беларусі, я ўзяў з сабой велізарны агромны чемадан і яшчэ адзін маленечкі. І чым ты лічыш, ён быў забіты? Гульнямі, канешне. Канешне, так. Толькі гульнямі. Я ўзяў самае неабходнае для сябе. Гэта была частка маёй калекцыі. Вось. І таму, калі вяртацца да PlayStation 4, то яна займае менш прасторы, чым 5, і для мяне гэта зараз вялізны фактар. Вось. І таксама, акрамя PS4, у мяне ёсць моцны кампутар на Ryzen 7, відюху новую хочу набыць. Зараз у меня якая 70-я стаіць, но кіберпанк амаль на максімалках цягне, аднак хочацца больш. Як і заўсёды, хочацца больш. Так. На 90, наверное. 40-90? Да, 40-90. Які ж у тебя велізарны. На ёй спынюся. Не 40, 30-90. 40 гэта самыя новыя зараз, да? Так. Вось, тады 30-90, прабачце. Я думаю, там же відеокартка як кампуктер. Не, 40-90 гэта не. Я не ведаю, што нават рабіць на ёй патрэбна. Ты лепш кансольку. Рендерыць, пацаны, трэба рендерыць на ёй. Рендерыць, да. Вось рендерыць, да, гэта адчуваецца, таму што я ўсё ж такі YouTube-кантэнт раблю, і рендерынг гэта больш за ўсё, што мне патрэбна на моцнай відеокарткі. Добра.
Яшчэ у меня есть такое пытанне больш тэхнічнае, як да цябе, як да YouTube-блогера. Я просто не зусім яго разумею. Вось калі мы кажам пра запіс геймплея з нынешніх кансоляў, мы берем, напрыклад, якую-небудзь картку захопу і пішем геймплей. Ці там у той же плойкі ёсць магчымасць записываць там гадзіну геймплея і потым яе выкарыстоўваць на камп'ютары і монтировать. Як записываць геймплей, напрыклад, на NES? То бок я просто не разумею, як гэта адбываецца тэхнічна, таму што ты ж яе не можаш падлучыць да камп'ютару. Усё так, працэс насамрэч вельмі складаны. Тут зноў вернемся да RGB, таму што RGB сігнал гэта самы аналагавы, самы якасны, які табе па пікселям усё раскладзівае і гэтак далей. Вось праблема ў тым, што RGB відэавыхад ёсць няшмат у якіх кансолях, вельмі няшмат. Таму яго яшчэ трэба гэты RGB відэавыхад зрабіць. Гэта мод, яго прыходзіцца паяць, усталёўваць у кансолю. Там яшчэ бываюць некаторыя простыя, некаторыя вельмі складаныя, што звычайны чалавек з гэтым не можа авалодаць. Вось калі ты ўвогуле ні разу ў жыцці не трымаў паяльніка, то укаціцца туды забудь просто про гэта. Ці да якога-небудзь чалавека абраціцца, які ўмее з паяльнікам работаць, і цябе можа гэты RGB мод усталяваць. Вось на NES RGB няма, і туда вельмі складаны мод трэба усталёўваць. Вось гэтая праблема. Таму і як я раблю, калі гэта NES, прыходзіцца праз эмулятары рабіць, таму што няма іной магчымасці, але Super Nintendo, Sega Mega Drive і іншыя там усё з гэтым палепш. Дарэчы, калі ў кансолі няма RGB, то гэта выклікае некаторыя складанасці. Калі ёсць RGB, ідзем далей. Калі ёсць RGB, вось усталёўваем гэты SCART кабель, які кожны з нас ведае, гэта расчосачка гэтая, ці як яе яшчэ клічуць. Вось, яна дазваляе пра сябе шмат розных сігналаў прапускаць. Гэта як і кампазітны сігнал, і RGB сігнал, і S-відео у некаторых выпадках. Вось, шмат чаго. Таму, калі кажаш SCART, гэта не абавязкова RGB. Ён шмат чаго ў сябе ўключае. Дык вось, RGB толькі праз SCART перадаецца, ці праз таксама тюльпаны, но гэта ўжо іншае. Гэта таксама кампанентнае відэа, аднак яно ўжо завецца інакш, там YPBPR, і гэта больш у Амерыкі было распаўсюджана. У Еўропе нам пашанцавала, у нас SCART RGB быў. Вось, гэты SCART RGB подключаеш да коробачкі, якая каштуе зараз 100, 150 ці 200 $. Вось, гэта коробачка завецца апскейлер ці лайн-даблер. Вось, гэта значыць, што я не буду давацца падрабязна, што такое апскейлінг ці лайн-даблінг. Скажу адное, што цябе прыйдзецца, таму што ў мяне ёсць пытанне на гэты конт. Тады потым, бо я тады думкі згублю свае. Відеасігнал стары, гэтай рэтра-кансолі 80-х, 90-х гадоў, яны выдавалі сігнал 360p. Каб вы ведалі, ці хто не ведае, HDMI гэта 1080p зараз. P это тып развёрткі. Вось, увогуле 360 пікселей на сколькі-то там іншых. У розных кансолях гэта па-рознаму. Аднак вышыня гэта 360 заўсёды. Вось, і гэтае 360 множыцца на некалькі разоў, каб смагло гэта расцянуцца да памеру HDMI выхаду. Калі ты не расцянеш гэтую карцінку, яна будзе мыльная. Таму што тэлевізор будзе пытацца сам апрацаваць гэты сігнал, сам яго расцягваць, а у яго унутраны апскейлер вельмі кепскі, таму што
ну ніхто гэтым не замарочваўся. Вось, а гэтая коробачка дазваляе добра расцягнуць гэты сігнал, і таму вось гэты маленькі сігнал, который нават на спічачны карагопак толькі улезе, ён на тваём 4К ці яшчэ на чым будзе выглядаць як патрэбна. І потым, калі ўжо ты апскейліл, ой, ну вы понялі, так. Гэты сігнал, вось, яшчэ вельмі патрэбна, што гэтыя апскейлеры таксама маюць інпут-лагі. Вось, і таму, калі ты хочаш пазбавіцца з інпут-лагаў, хочаш не хочаш, а табе прыйдзецца набываць дарагі апскейлер. Вось, і тады інпут-лаг будзе там, ну, 0,001 секунда ці яшчэ сколькі. Вось, і потым з гэтага апскейлера, гэтай коробачкі ты HDMI выхада уключаеш да сваёй карткі захопу відэа, і вось гэты ланцужок такі вялікі ты сабе збіраеш. Гітарысты мяне могуць разумець, калі ў них педалборды ёсць. Вось гэта нешта на педалборд такое выглядае, толькі з кансоляў, апскейлерах, картак захопу і гэтак далей. І вось тады ты ўжо можаш гэта на кампутары захоўваць і гуляцца як патрэбна. То бок пра стрымінг з кансолю можна нават не пытаць. Не, чаму? Ось каб не праз эмулятар, а выключна пра кансоль. Не, чаму? Калі ў мяне быў рускамоўны канал, я некалькі разоў стрыміў. Для мяне гэта зараз не складана. Калі чалавек упершыню з гэтым стыкаецца, ён не разумее, што нават рабіць. Вось, а для мяне што? Ну, падрубіў кансольку, яе яшчэ ў коробачку, там туды-туды кабеля натыкаў, з гэтай коробачкі яшчэ штосьці патыкаў. Для мяне ўжо гэта руціна і не складана зусім. То бок можна абысціць без моцнага ПК, можна выключна, ось, каб у цябе быў нейкі кампутар, каб запусціць з яго стрым і толькі кансоль. Да, ўсё так, галоўнае, каб кампутар гэта ўсё мог пацягнуць. Вось і ўсё. Давай крыху завернемся да апскейлеру. Калі я марыў набыць сабе Dreamcast, то я заўважыў, што акрамя модаў існуе такая тэма, што можна набыць нейкую коробачку, якая палепшае якасць відэа. Што-небудзь пра гэта ведаеш? Пэўна, ты гаворыш пра VGA Box, як ён завецца. Вось. Усім вядома, ну, амаль усім вядома, што Dreamcast выдае VGA сігнал. Вось, ты можаш падключыць яго да звычайнага манітору і да ЖК манітору таксама. І там усё добра будзе адлюстроўвацца. Вось, і так, экспірыенс такі, што ну, гэта клішыраваная фраза, аднак усё ж такі тыя, хто іграў на Dreamcast на маніторы камп'ютарным, гэтыя эмоцыі яны ўжо ніколі не забудуць і кажуць, што экспірыенс зусім такі, як і на гульне ў камп'ютар. Нават лепш. Ось, ну, тут сэнс у тым, што Dreamcast можна по кампазітнаму відео падключыць да абычнага LT телеку. Ось, а можна і праз VGA, і розніца насамрэч ёсць. Я гэта сваімі вачыма бачыў, я гэта рабіў, я таксама і пра гэта ролик здымаў. Ось, і насамрэч ты падключаеш, глядзіш на гэта, і цябе толькі адна думка: вау, як на кампутары. Сапраўды. Ну, эмацыйна моцна. Чаму проста Dreamcast? Таму што, мабыць, у мяне так з дзяцінства пайшло, мабыць, ну, я не ведаю, мабыць, проста у мяне крыху крывыя ўспаміны у тым пляне, што я лічу, што геймпад ад Dreamcast гэта самае лепшае, што я трымаў у руках за ўсё жыццё. Таму што ён выглядае, канешне, вялізным, але эрганоміка і тыя адчуванні, калі ты гуляеш у дрымкастаўскія гульні, гэта, канешне, вось я памятаю свае адчуванні, калі я гуляў у Crazy Taxi на Dreamcast, гэта проста вау.
І я потым гуляў у рэмайстары Crazy Taxi, я гуляў у Crazy Taxi на іншых кансолях, але тое, што я адчуваў на Dreamcast, вось у мяне ніколі не было такога вось выкліка як вау. Таму пытанне такое, як ты ставішся да навадзельных геймпадаў, напрыклад, ад хоры, якія выпускаюць геймпады, якія там паўтараюць геймпады ад Nintendo 64, ці яны паўтараюць ад Super Nintendo геймпады, ці ёсць зараз, вось, напрыклад, я хачу пагуляць там у які-небудзь Shovel Knight, ці ёсць сэнс набываць сабе вось такі геймпад, які дае цябе адчуванне таго, што было ў дзяцінстве? Ну, пачну я з таго, што не адзін і ты лічаш дрымкастаўскі геймпад самым выдатным, які толькі існаваў. Я таксама падтрымліваю твае думкі, і суполка рэтрагеймераў таксама пераконваецца ў каторы раз, што дрымкастаўскі кантролер гэта пэўна лепшы кантролер, які толькі існаваў, таму што ён сапраўды вельмі эрганамічны, не гледзячы на яго памеры. Вось. І па-другое, хоры, якія зараз вырабляюць сучасныя вось гэтыя кантролеры, яны насамрэч вельмі выдатныя. Таксама некаторыя з них, я не ведаю, там ці праз Bluetooth, ці праз яшчэ, што не патрэбна гэтая груда правадоў нагромаджэнняў гэтых. Вось ты просто прыёмнічак, перадатчык утыркаеш у кансольку, сядаеш на крэсла ці яшчэ куды далёка ад тэлевізару. Вось садзішся, гуляеш, у цябе не блытаюцца ногі, рукі ў гэтых правадах, і гэта вельмі зручна, інпут лага няма, і ўсё гэта добра гуляецца. Але калі зноў пра AliExpress размаўляць, то тут я не магу рэкамендаваць, таму што, ну, гэта як кот у мяшке, таму што можа быць нешта такое так сабе, можа быць і што-то норм, но я ніколі не скажу, што кантролеры, которые продаются на AliExpress, могуць несці адчуванне як вау, гэта зручна. Таму толькі фірма, толькі арыгінал, і гэта сэканоміць і нервы, і грошы. Пра геймпады з AliExpress у мяне ёсць геймпад для Nintendo Switch ArtPlay, мабыць, ты ведаеш такое ArtPlay NS. Гэта адзін з клонаў про-кантролера ад Nintendo, і у мяне было такі жах, калі яго ўпершыню ўзяў у рукі, таму што я тады праходзіў Ведзьмара на Nintendo Switch, і мне захацелася пагуляць на яго ў тэлевізары, і я тады ўпершыню зразумеў, што такое мёртвыя зоны на геймпадзе. Таму што калі ты там, ну, у тебя мёртвая зона займае амаль 50% ад таго, што ў цябе ёсць ад руха твайго сціка. І я цалкам згодны з таго, што ты сказаў, ніколі лепш не набываць геймпад на AliExpress, лепей патраціць крыху больш грошаў, а там ведаеш, што кошт ён не так вельмі адрозніваецца ад таго, што ты там знойдзеш на AliExpress. Ну, на AliExpress ён будзе там танней на $20. Але лепш пераплаціць гэтыя $20. Вось Вадзім мяне зразумее, як карыстач про-кантролера нінтэндаўскага. Канешне, гэта ўражанне вельмі неверагоднае. І яшчэ крыху пра геймпад ад Dreamcast. Я таму і пачаў карыстацца кансолямі Xbox, таму што мяне адчуванне ад кантролераў Xbox вельмі нагадвае тое, што было ад Dreamcast. Я не ведаю, ці як гэта сувязана з тым, што чалавек, які распрацоўваў Dreamcast, потым прыйшоў працаваць у Microsoft. Мабыць, нейкія наработкі былі ўзяты, але калі ў мяне з'явіўся Xbox 360, які я цалкам лічу сваёй самай неверагоднай кансолю, якая была ў маім жыцці, там, канешне, зараз у мяне паляцяць кавалкі лайна з-за таго, што у нас там вельмі шмат слухаюць людзей, якія карыстаюцца кансолямі толькі Sony, і людзі, якім падабаюцца эксклюзівы Sony. Sony боі. Так, але вось я не магу, вось
новый геймпад Sony, як он там, не памятаю. DualShock? DualSense. Ой, DualSense. DualShock гэта які быў, да, яго. Вось я не магу гуляць на гульні на DualSense. Мне просто незручна, у мяне млеюць пальцы. Мабыць, я адзіны такі, мабыць, не адзіны такі. Але вось тое, што зараз робіць Xbox з кантролерамі, вось я згоден гуляць на плойке, калі я сабе набуду нейкі геймпад, які будзе нагадваць Xbox-овскі кантролер. Праблема Xbox-овскіх кантролераў у тым, што, напрыклад, калі ты набываеш сабе Xbox Series S, у цябе ідзе кантролер, у які тебе дадаткова яшчэ трэба набываць батарэек столькі. Не можна набыць акумулятор. Можна набыць акумулятор. Гэта па-першае. Так. Па-другое, я карыстаюся про-кантролерам ад Microsoft, які, канешне, ён там каштуе там 120 евро. 150. 150 евро, добра. І гэта, ну, там, параўноўваць, калі з Xbox Series S, гэта палова кошту ад Xbox Series S. Ну, але я у тым моманце, калі я ўзяў яго ў рукі, у мяне сышоўся пазл просто. Мне вельмі падабаюцца гульні Halo, і я не мог зразумець, чамусьці у мяне ў мультиплеерах Halo Infinite вельмі часта нагібаюць, але калі я ўзяў новы геймпад, тады ўсё стало на свае месцы, і зараз я магу спакойна паспрэчыцца з тымі, хто гуляе на клава-мышы. Дарэчы, я да сіх кажу, калі гуляць у батлу, гэта толькі кантролер Xbox 360, і я магу на бабкі забіцца, калі трэба. Сваяцелы. Вось. Што апошняе ты гуляў з сучасную гульню? Што спадабалось? Не кажы стрэй, не кажы стрэй, не кажы стрэй. Прайшоў нешта такое. Death Stranding? Стрэй. Стрэй, не, стрэй я не гуляў. У мяне вельмі странны густ на гэты конт. Зноў-такі, я лічу, што ў мяне дастаткова моцны комп, але я гуляюсь в асноўным в індзішаціну. Я разумею. Vampire Survival. 4 Да, Vampire Survivor, for example. Цудоўна. Вось, тыдзень таму усталяваў Vampire Survivors, і ён просто скраў маё жыццё. Так. Вось. Так, аналагічна. Але на PlayStation 4 Pro я прайшоў не так даўно, як і The Last of Us, першую частку, ремастер. Неверагодна. Вось, калі так. Я ніколі не гуляў яе, бо я пекарам больш сябе лічу, чым кансольшчыкам. Ну, сучасным, если так лічыць. Вось. Але ўсё роўна я больш пекар. Вось. Аднак прайшоў яе, вельмі захапіўся, цудоўная гульня. Усе кажуць, што шэдэўр, я не згоден з тым, што яна шэдэўр, але яна вельмі крутая, насамрэч. Вось гуляцца ў яе было вельмі прыемна. А ўвогуле, так, гэта індзюшаціна ў асноўным. Вот зараз я в Valheim іграю у адзін твар. Раблю сабе замак, саджаю картошку, рэпу, маркоўку, забіваю всякіх грэйлінгаў. Animal Crossing не спрабаваў? Animal Crossing моя дзяўчынка гуляецца. Яна вельмі абажае гэтую гульню. Як і мы. Кожны раз, калі яна ўключае гэта, што патрэбна ёй тыкаўкі прадаць, адразу, тыкаўкі паспелі, трэба прадаваць. Ось, і во што яна яшчэ гуляе в Apex. Яна рубіцца, яна просто монстр у гэтым плане. Разброс такі, так? Animal Crossing і Apex Legends. Конечно. Ну, Кіберпанк. Прайшоў? Дакладна, вось. Я ж яго прайшоў, так. На якую канцоўку? На ўсе. Аналогічна. Скажем так. Не, першая канцоўка гэта была, кім я іграў за карпарата. І потым, ну так, я заўсёды раблю персанажа, які так адлюстроўваю мяне ў чымсьці. Вось, я сябе чалавекам карпаратыўным лічу, бо я за капіталізм і за ўсё гэтае такое, не буду крывіць душой. Вось, таму, ну што, карпарат. Вось, іграў за карпарата, любоўную лінію пачаў з дзяўчынкай гэтых дзікарэй, як яна там завецца. Вось, і на дапамогу яе пазваў.
Вось, і там ужо па сюжэты як далей, чтоб было без спойлеров. Вось, але потым праз перазагрузку я яшчэ некалькі канцовак глянуў. Ну, гэта мне больш падавалася. І я в асноўным гульні прахажу без Ютубу, таму што хачу, каб без падказак, без усяго гэтага было, бо ўжо не так цікава будзе. Вось, і дарэчы, вось, самая апошняя з сучасных гэта была дакладна кіберпанк. Вось, ну і а зараз і індюшаціна. Мне вось тое ж самае, я прайшоў кіберпанк, а зараз просто кожны дзень убіваю на Vampire Survival. А вось мне, дарэчы, Vampire Survival, яна мне не тое, што не спадабалася, добрая гульня, выдатная механіка, але паколькі я працаваў у мабільным геймдзеве і паколькі я ўжо бачыў такія праекты з такой жа механікай, для мяне ніякага такога увасхаплення не было. Таму я пагуляў і я такі, добра, я ведаю, што гэта такое. І... Гэта ты пакуль яшчэ сінергіі не адчыніў. Ну, мабыць. У мяне зараз вельмі складана з гульнямі, таму што надышоў той момент, калі я перагарэў просто крыху, і мне нічога не цікава ні ўва што гуляць, таму я просто чытаю кнігі, чытаю коміксы, і мне вось больш гэта цікава. Зразумеў. Так, што, у нас застаецца апошняе пытанне, яно такое вельмі тыповае. Назаві топ-3 гульні, дзякуючы якім можна укаціцца ў рэтра-геймінг. Вось 3 абавязковыя гульні, каб зразумець, навошта гуляць у рэтра-гульні зараз. Першае гэта Super Mario World на Super Nintendo. Вельмі выдатная гульня, адзін з лепшых Марыо, які я лічу. Не, лепшы Марыо гэта Yoshi Island, дарэчы. Вось, але гэта трэба зразумець, што такое Super Mario, каб потым яго гуляць, бо яна яшчэ лепш. Вось, але мы пра ўкатыванне размаўляем. Другое Super Metroid. Дарэчы, насамрэч Super Metroid гульня без слоў, няма ніякага тэксту. Тэкст только адзін раз у застаўкі паяўляецца у пачатку гульні, калі гісторыя распавядаецца пра то, што здарылася. Але яна зроблена так, што асяроддзе цябе вучыць, як в яе гуляць. Таму што там трэба дагадацца, як штосьці зрабіць, і зноў-такі гэта ўсё зроблена без тэксту, што гульня падштурхоўвае табе на гэтае дзеянне. Мабыць, там, я не ведаю, нейкая яма можа быць, а ты нейкую суперспасобнасць атрымаў. Ось. А далей ты нікуды прайсці не можаш, і перад табой толькі яма велізарная. Ось. Ну што рабіць? Ну, трэба, пэўна, прыгаць у яе, і потым бац, а там гэтая суперспасобнасць і выкарыстоўваецца. Ось. Ці там табе яшчэ паказваюць, як істоты, которые на той планете жывуць, такія маленькія монстрыкі, што ты можаш па сценах караскацца. Вось. І ты, дарэчы, і з самага пачатку гульні мог караскацца па сценах. Аднак гэтыя монстрыкі толькі ў сярэдзіне з'яўляюцца. І ты потым такі: «Вау, я гэта мог рабіць з самага пачатку? Камон, да вы чаго?» Вось. І гэта яшчэ і перапраходзіць гульні застаўляе. Таму за лепшы геймплей увогуле сярод рэтра-гульняў, ну, Super Metroid дакладна другое месца. А трэцяе нават не ведаю. Супер контра хардкор. Хардкор. Я ведаю, што гэта правільна чытаецца хардкор, але я заўсёды казаў хардкорпс, потому што... Хардкорпс. Так, яно там просто так напісана. Гэта гульня мне калісьці ў дзяцінстве паказала, што такое звычайнае графло. Таму што калі я ўпершыню її убачыў, такі, так можна? Але зараз трэба сказаць, што для сучаснага гульца яна крыху хардкорная. Крыху. Ну, крыху. Насамрэч, увогуле, я магу нават і патлумачыць гэты спіс з трох, таму што, першае, я сказаў Super Mario. Вось, стандартны платформер, найстандартнейшы, які можна сабе ўявіць, дзе паміраць не так дрэнна, што вось Марыё упаў у ямку,
Вось і все, гейм-овер, там гейм-оверу няма увогуле. Памёр, кантинью бясконцы, ты зноў захоўваеш прагрэс, вялікі мір, вельмі шмат сакрэтаў, сакрэты, якія ты хочаш знаходзіць. Вось там ёсць і іншыя ўраўні, іншыя вымярэнні і іншае что-то такое другое. Дарэчы, захапляльны геймплей і аркада, якая павінна быць. Супер Метроид, Метроидвания, ну як зараз клічуць, дзе трэба падумаць крышачку, дагадацца самому, але гульня не пакідае табе ў тым стане, што ты такі вось што зараз зрабіць. Вось яна тебе будзе кожны раз падштурхоўваць, як я казаў. І контра-хардкор, такая тыповая стрылялка, малацілка, убіваеш все, што бачыш, вельмі дынамічная, вельмі скарасная. Ну, яна крутая, дарэчы. Я лічу, што шмат каму падабаецца і ні ў коім разе не гуляйце ў Соніка. Слухай, пра Соніка для мяне ў дзяцінстве было гэта ўразліва, таму што я памятаю, што першы ўзровень у Сонікі ён цудоўны. Ён вельмі хуткі, ты там носішся, збіраеш і все. Можа, просто ностальгія. Але потым, калі ты апыняешься на другім лаваке, я не памятаю, якой гэта лавак па нумары, але калі ты памятаеш, там ёсць лавак, дзе ён пад вадой. І ўся гэта хуткасць, і ўся гэта тэма Соніка, яна просто знікае. Гэта просто нейкі звычайны платформер, дзе ты спрабуеш заўсёды разганяцца, але тебе заўсёды нешта тармозіць. І вось я абіраю ў Сонікі, калі ты хочаш укаціцца ў Соніка, пагуляць толькі ў першы ўзровень. І ўсё. Не, дарэчы, можна ў другога Соніка пагуляць, там другі ўзровень зрабілі зашмат цікавей. Аднак ён усё роўна не такі, як спачатку яго жадалі зрабіць, я не ведаю. Ён не такі хуткі, як магло быць. Мабыць, трэці Сонік там ужо ёсць. Аднак першага Соніка дакладна да другога ўзроўню заходзіш і ўсё, ты выймаеш гэты картридж, кідаеш яго аб сцену і кажаш, ну і лайной, гэты ваш Сонік, ён не такі хуткі, як я таго і жадаў. Ось, другі Сонік, ну, туды-сюды першую тройку ўзроўняй можна пагуляцца, пакуль ты не даходзіш да казіно. Ось, і там таксама табе просто не дазваляюць бегчы наперад. А ў трэцім Сонікі, там ужо складаней. Ён з другога картриджа састаіць. Яго адзіны картридж у другі нужна засоўваць, каб гэты Сонік стаў поўным. І ну, гэта ўжо не для звычайнага гульца. Вось. Таму толькі не Сонік. Чаму не Castlevania? Castlevania? А якую? Ну, возьмем, напрыклад, добрую. Не, возьмем, напрыклад, першую, таму што яна таксама заклала вельмі шмат грунта у такі напрамак, як Metroidvania, і ты просто упомянуў пра Metroid, і мне цікава, чаму там не было Castlevania. Самае першае, чаму для звычайнага гульца яна ўсё ж такі складаная будзе, нават складаней, чым Contra Hard Corps. Contra Hard Corps ты можаш, як у той же, як і Dark Souls, скіл напрацаваць, і потым Contra Hard Corps ты просто праходзіш. Castlevania яна не хуткая, яна не спешная, там няма сейваў. Вось, і калі ты дойдзеш, ну, дастаткова так, што ўжо амаль-амаль і табе да Дракулы ўжо засталось не так і шмат, і ты паміраеш, і прывітанне пачынае ўсё з самага пачатку. Ось, і працэс гэты не захаваць. Ось, дарэчы, геймплей вельмі якасны, яна крутая, аднак вось, каб яе прайсці, ну, памудрагеліцца прыйдзецца. Я б хацеў яшчэ да твайго спісу дадаць проста ад мяне яшчэ адну гульню, якая мяне і ў дзяцінстве ўразіла, і я зараз вельмі кахаю, гэта Golden Axe 3, таму што гэта першы бітэмап, які я паспрабаваў, і Golden Axe, вось зараз выйшлі Чарапашкі ніндзя Shredder's Revenge,
і мне гуляеш яго зараз. я яе прайшоў ужо, каб цябе не злухціць разоў 5. Таму што яна просто вельмі кароткая, і мы гуляем просто разам з хлопцам на Xbox, і там гэта ўсё. Яна не вельмі складаная, яна такая ўся. І я бы... А яна па канонам класічнага бітэмапа зроблена. Так, вось я тое, што хацеў сказаць. По чырапашкам ніндзя, якія яшчэ на Сегу былі. Вось, яна неяк чымсьці нагадвае. Вось, калі вам спадабаліся вось гэтыя чырапашкі ніндзя, раю Golden Axe, таму што яны не кепскія, і яны такія ж цікавыя насамрэч, як і чырапашкі ніндзя. Вадзіма, твая якая улюбленая рэтра-гульня? Рэтра-гульня моя Чип і Дейл. О, слухай, так. Мы з братам яе гулялі. Але яна даволі хардкорная, я бы сказаў. Я гуляў зараз со сваей якая частка яшчэ? Слухай, першая самая, мне здаецца, я не памятаю, якая гэта была частка, бо каб ты разумеў, якая ў мяне была кансоль. Гэта была кансоль з рынка за 50 000 рублёў, якая называла Sega Mega Drive 16. Але мне здаецца, што гэта была так, там такі дэндзіклон такі. Так. Гэта была частка, дзе ты мог падымаць другога гульца на рукі, брасаць яго куды заўгодна. Ну гэта, мне здаецца, першы Чип і Дейл. А там у абодвух насамрэч можна, але першы Чип і Дейл ён прасцей будзе, а другі ён ужо такі дынамічны больш, там і босы складаней і ўвогуле. Дзякуй, даражэнькія, што былі з намі гэты, мне здаецца, больш, чым за 1,5 гадзіны. Да нас завітаў сёння Алексей з канала Ретра Геймінг Беларусь, які адчыніў уже другі свой канал, выключна на беларускай мове. Дзякуй табе, што прыйшоў к нам. Вам дзякуй. Хотим вам нагадаць, што ў нас ёсць неверагодны тэлеграм-канал, у якім выходзяць гікаўскія навіны. Таксама вы можете нас падпісацца на любой падкаст-пляцоўцы. Дарэчы, даже калі вы нас слухаеце на Яндекс.Музыкі, на нас у адрозніванні ад цёмнага лёса на нас там можна падпісацца. Ставляйце падабайкі, ставце адзнакі на Spotify, на Apple падкастах. Райце, пашыруйце сярод сваіх бацькоў, сяброў, хатоў.